Калі я не магу вызначыцца з дызайнам завушніц на сёння, то апранаю розныя лайфхак. Але часам жыццё падкідае нам куды больш складаныя сітуацыі, калі спалучыць немагчыма. Пусціць на самацёк нельга і страшна зрабіць не той выбар. Абмяркуем з вамі, дарагія дзяўчаткі, сітуацыі, калі мы на раздарожжы. Ёсць як мінімум два шляхі. Які з іх правільны? Як выбраць? Разбярем некалькі спосабаў падказак, дапамогі ў такіх сітуацыях, каб прымаць важныя рашэнні ў жыцці правільна. Рашэнні, пра якія вы не пашкадуеце. Далучайцеся да жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінова, удыхаю вясновы водар і шчаслівая быць у кампаніі пекных кветак. Кожная з вас унікальная, непадобная да іншай і нясе сваё хараство ў гэты свет. Дзякуй вам за гэта. Вясна – гэта час абнаўлення. Господ так задумаў, што пасля восеньскага адмірання і зімовай спячкі нараджаецца нешта новае і ў прыродзе, і ў нашых душах. Калі ў прыроды няма выбару, трава нязменна вылазіць з-пад зямлі, з пупышак нараджаюцца сакавітыя лісточкі, птушкі вяртаюцца з выраю, дрэвы квітнеюць, каб потым прынесці плод, то чалавек не так лёгка ўпускае ў сваё жыццё нешта новае. Чаму? Бо для гэтага нам трэба развітацца са старым. Да старога мы прызвычайваемся, маем да яго нейкія эмоцыі, столькі разам прайшлі, часам зрастаемся з ім. І нават калі старое ўжо не задавальняе, на новае патрэбна смеласць. Новае – гэта заўсёды невядомае, гэта выхад з зоны камфорту, гэта пэўная рызыка, а раптам атрымаецца горш за старое. Сёння разбярем некалькі спосабаў, як прыняць рашэнне, калі ты на раздарожжы, ісці за новым ці застацца са старым. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Адна і тая ж сітуацыя выглядае па-рознаму знутры і збоку. Я іду па правым баку праспекту і гляджу на той яго бок, па якім хаджу звычайна. Ён выглядае прыгожа і прывабна. Не так, калі я іду па ім. Калі я там, занадта яскравыя і бліскучыя шыльды наскокваюць і ціснуць на мяне. А здалёк яны вабяць, туды хочацца трапіць. У кожнай сітуацыі ёсць сваё знутры і збоку. І гэта заўсёды розны выгляд і розныя адчуванні. Збоку прасцей разабраць, раскласці па паліцах і знайсці рашэнне. Але парадокс у тым, што выбар трэба рабіць, знаходзячыся ўнутры сітуацыі. Там, дзе закранутыя пачуцці, дзе складана абстрагавацца і падумаць халоднай галавой. Таму не варта прымаць рашэнне пад уплывам эмоцый. Пачакайце, прытушыце жарсці і абавязкова парайцеся. Знайдзіце чалавека, якому давяраеце і можаце распавесці пра сваю сітуацыю. І выслухайце той самы від збоку, які недаступны вам. Апытайце нават некалькі чалавек, параўнайце іх парады, папрасіце агучыць выгоду і рызыкі вашага выбару. Але канчатковае рашэнне ўсё адно прымаць вам. І жыць з яго наступствамі таксама вам. І самы патрэбны чалавек у такой сітуацыі, на мой погляд, з маёй практыкі, гэта той, хто выкажа безумоўную падтрымку і застанецца на вашым баку у любым выпадку. Быць жанчынай – дар Божы. Калі я вучылася ва ўніверсітэце, то аднойчы вырашыла кінуць яго. Я тады пражывала цяжкі эмацыйны перыяд і не мела маральных сілаў на вучобу. І вось я, здаўшы сесію, дарэчы, на павышаную стыпендыю, з'язджаю на канікулы ў свой далёкі пасёлак, нікому нічога не абвясціўшы, вырашаю больш не вяртацца. Дома я таксама нічога не сказала, амаль усе вакацыі праляжала ў ложку. Калі надышоў час вяртацца на вучобу, у мяне ніхто нічога не спытаў, нікуды не выпраўляў. Напэўна, па маім стане было заўважна, што чалавеку не хапіла адпачынку. І толькі праз месяц мама асцярожна запытала: «Калі табе трэба ў сталіцу?»
Я коротка адказала: «Мне больш туды не трэба». На тым размову мы скончылі. І гэта безумоўнае прыняцце, адсутнасць прэтэнзій, парадаў, неабходнасці тлумачыць моцна зэканомілі мае сілы. Да мяне прыйшоў супакой і, нарэшце, халодная разважлівасць. Эмоцыі перасталі панаваць, і я змагла узважыць розныя варыянты і наступствы рашэння. Узгадала, як марыла паступіць у БДУ, чаго мне каштавала гэта мара, уявіла сваю будучыню без вышэйшай адукацыі ў гарадскім пасёлку замест сталіцы, у якую так імкнулася. І ў гэты момант я адчула, што магу, што маю сілы вярнуцца і працягваць вучобу. Гэта рашэнне, пра якое я ні разу не пашкадавала. Рашэнне, якое стала для мяне магчымым дзякуючы падтрымцы. Мама была на маім баку, што б я не выбрала. У маёй жыццёвай капілцы ёсць яшчэ некалькі такіх лёсавызначальных гісторый. І кожны раз слушнае рашэнне прыходзіла тады, калі да яго ніхто не штурхаў, а побач быў чалавек, гатовы падтрымаць любы мой выбар. Такі вось рэцэпт, але ёсць адна закавырка. Дзе знайсці такога чалавека? Абмяркуем гэта пасля музычнай паўзы. Ты агарні мяне, мой Бог, сваёй любоўю, а мы мяне, Ісус святой, каштоўнай кроўю, умацуй душу маю у сваім духу, асвяці ў святле тваім, сыходзіць круха. Ты агарні мяне, мой Бог, сваёй любоўю, а мы мяне, Ісус святой, каштоўнай кроўю, умацуй душу маю у сваім духу, асвяці ў святле тваім, сыходзіць круха. Дотык твой на сабе я адчуваю, толькі моцай тваёй душа трывае. Не хачу без цябе ісці я болей, не знайсці мне нідзе такой любові. Суцеш мяне, калі душа моя смуткуе, пакліч мяне, хай сэрца голас твой пачуе, настаў мяне на добры шлях, правдзівы, просты, бо ты святы, адзіны Господ. Дотык твой на сабе я адчуваю, толькі моцай тваёй душа трывае. Не хачу без цябе ісці я болей, не знайсці мне нідзе такой любові. Бог кіруе сусветам усім, Ён стварыў усё словам сваім. Господ неба і зямлі, ты мой цар на веки, маё сердце молитву прими. Бог кіруе сусветам усім, Ён стварыў усё словам сваім. Господ неба і зямлі, ты мой цар на веки, маё сердце молитву прими. Дотык твой на сабе я адчуваю, толькі моцай тваёй душа трывае. Не хачу без цябе ісці я болей, не знайсці мне нідзе такой любові. Дотык
У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі і я, Тацяна Немчанінава. Мы абмяркоўваем, як не памыліцца, калі трэба прыняць важнае рашэнне. Я падзялілася сваім жыццёвым досведам пра тое, што рашэнне даецца прасцей, калі ёсць асоба, з якой можна параіцца і якая падтрымае. Біблія кажа, што гэтым чалавекам не можа стаць любы, выпадковы. Шчаслівы чалавек, які не хадзіў паводле рады бязбожнікаў, не стаяў на шляху грэшнікаў і не сядзеў паміж насмешнікаў, чытаем у псальмах. Для рады трэба выбіраць чалавека, і ён дакладна не павінен быць бязбожнікам ці грэшнікам. Але не заўсёды ёсць у нашым жыцці той, каму і распавесці можна, і яго мудрасць паслухаць, і падтрымку атрымаць. А пачуццё адзіноты яшчэ больш пагаршае сітуацыю, і замест разумных думак намі кіруюць эмоцыі. Але, даражэнькія, што калі я скажу, што такая фігура заўсёды побач, хто ўвесь час апякуе нас, жадае для нас найлепшага, каму не ўсё адно і хто гатовы падказаць правільнае выйсце. Здагадаліся? У кнізе Йова чытаем: «У Бога мудрасць і сіла, Ён мае раду і разуменне». Часамі Господ падтрымлівае нас праз людзей, але нават калі іх няма побач, Ён заўжды з намі і заўжды за нас. Дык чаму б нам не радзіцца ў сваіх рашэннях са ўсемагутным Богам? Ён стварыў увесь сусвет. Ён адзіны ведае, як тут усё уладкавана. Яму ўсё падпарадкоўваецца. Калі нават сонца, твор рук Божых, слухаецца яго, то хто такі чалавек, каб не слухацца Бога? Многія ведаюць гісторыю Гідеона, калі Бог нечакана даверыў яму важную справу. Так нечакана, што сам Гідеон некалькі разоў перапытвае ў Бога і просіць свідавочных знакаў. Калі сапраўды хочаш выратаваць Ізраіля рукою маёй, як ты прамовіў, вось я расцялю на таку стрыжаную воўну. Калі раса будзе толькі на воўне, а на ўсёй зямлі будзе суха, я буду ведаць, што рукою маёй ты вызваліш Ізраіль, як ты прамовіў. І Бог робіць такую незвычайную з'яву. Расы раніцай няма на зямлі, але яна ёсць на воўне, як прасіў Гідеон. Але Гідеон усё адно баіцца памыліцца. Не гневайся на мяне, калі яшчэ раз прамоўлю да цябе. Дазволь яшчэ раз выпрабаваць праз воўну. Няхай раніцаю будзе сухой толькі воўна, а кругом на зямлі будзе росна. То бок, наадварот, і цярплівы Бог робіць так, каб Гідеон не меў сумніваў і не меў страху. А вось адваротная гісторыя Ісуса Навіна, Божага выбранца, які змяніў Майсея і увёў ізраільскі народ у зямлю абяцаную. Быў момант, калі ворагі пераапрануліся ў жабракоў і заключылі з ім запавет. Ісус Навін меў падазрэнні, але даверыўся сваім вачам і не запытаўся, што кажа Господ. Таму быў ашуканы ворагамі. Бог рады, калі мы давяраем яму важныя рашэнні і гатовы цярпліва адказваць. Не лішнім будзе нават перапытаць. Калі да няплоднай жанчыны прыйшоў Божы анёл і абвесціў, што яна народзіць сына, тая пайшла да мужа і распавяла яму. А муж пачаў маліцца і прасіць у Господа, каб той зноў паслаў анёла. І выслухаў Господ, што прасіў Маноах, і з'явіўся зноў Божы анёл. Будучы тата, задаваў яму пытанні, што рабіць з немаўляткам, як паводзіцца бацькам. Анёл не сказаў нічога новага, толькі паўтарыў тое самае, што казаў у першую сустрэчу. Ён быў пасланы другі раз выключна для таго, каб пацвердзіць, супакоіць і падтрымаць будучых бацькоў Самсона. Пры гэтым мы павінны разумець, што Бог суверэнны, ён ні ад каго не залежыць. Адным адказвае, нават там, дзе здавалася б і так усё ясна, а іншым не паказвае рашэнне без дай прычыны. Калі валадар Эзекія быў смяротна хворы і вымаліў у Господа сваё ацаленне, ён тут жа пытаецца праз прарока: «А ці дакладна я не памру? Ці сапраўды ацаліў мяне Господ?» і просіць знак пацвярджэння.
Прарок Ісая кажа, што гэта будзе знак ценю на сонечным гадзінніку, на што Эзекія, не саромячыся, патрабуе: лёгка для ценю прайсці наперад на 10 прыступак. Не, але няхай цень вернецца назад на 10 прыступак. І клікаў прарок Ісая да Господа, і ён перасунуў цень на прыступках гадзінніка на 10 прыступак назад. І гэта для таго, каб усяго толькі пацвердзіць, што толькі што Господ ацаліў Эзекію. А вось калі фарысеі спрачаліся з Ісусам і патрабавалі ад яго знакаў з неба, ён каротка адказаў: чаму гэтае пакаленне патрабуе знаку? Сапраўды, кажу вам, знак не будзе дадзены пакаленню гэтаму. Бог бачыць нас наскрозь і ведае наперад. Хутчэй за ўсё, фарысеям не дапамаглі б ніякія знакі, яны ўжо вырашылі не верыць Хрысту. І нам, просячы ў Бога падказкі, неабходна быць адкрытымі на яго рашэнне. Быць гатовымі прыняць нават нечаканае, а не проста пачуць і зрабіць па-свойму. Не быць фарысеямі, толькі тады зможам атрымаць Божы адказ. У старым запавеце валадары Юды і Ізраілю радзіліся з Богам, ідучы на вайну. Ён казаў: ідзіце, аддам ворагаў у рукі вашыя. І яны перамагалі ўсяго некалькімі сотнямі воінаў шматтысячныя войскі ворага. А калі Бог казаў: загінеш валадару, але валадар не хацеў верыць Слову Божаму, ішоў і сапраўды быў забіты ў баі. Калі Ахазія выпаў з вакна і захварэў, ён паслаў пасланцоў да паганскага бога Баал-Зебуба спытаць, ці ачуняе ён з гэтай хваробы. І Бог пасылае ім насустрач у дарозе свайго прарока Іллю і кажа: за тое, што ты паслаў пасланцоў пытацца ў Баал-Зебуба, бога Экрону, нібыта няма Бога ў Ізраіля, каб пытацца пра слова ягонае. З ложку, на якім ляжыш, не зыдзеш з яго, але смерцю памрэш. Бог раўнуе ў нашых стасунках. Ён не хоча, каб запытваліся ў гадалак, карт, кававай гушчы ці пячэнік з прадказаннямі. Ён хоча быць адзіным дарадцам. Не звяртайцеся ані да тых, што выклікаюць духаў памерлых, ані да варажбітоў, каб у іх раіцца, каб праз іх не апаганіліся. Я, Господ, Бог ваш. Калі ён так раўнуе, то і мы павінны раўнаваць па ім не менш. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Немагчымасць раіцца з Господам паказаная ў Бібліі як вялікае пакаранне. Прароцтва ў кнізе Ісаі кажа: «І зломіцца дух Егіпту ў ім самім, і я заблытаю раду ягоную. Яны будуць радзіцца з ідоламі, з духамі памёршых, з чараўнікамі і з варажбітамі». Няверны народ егіпецкі, ён пазбаўляе прывілею запытваць і атрымліваць адказ у Бога і дасылае іх радзіцца з тымі, хто не можа даць праўдзівы адказ. Страшнае пакаранне. За тое, што мы слухаем падман і выбіраем іншую раду не ад Господа. Адказнасць ляжыць на нас, а не на тым, хто падмануў. Прыйшоў нейк прарок Божы ў горад Бетэль і зрабіў, што яму даручыў Господ. За гэта валадар запрашае яго ў свой дом на абед. Але прарок адмаўляецца, бо Господ загадаў яму не затрымлівацца ў горадзе і выйсці з яго іншым шляхам, не тым, якім прыйшоў. Але дагнаў яго іншы прарок з гораду Бетэлю і падманам запрасіў у свой дом, кажучы, што Господ загадаў яму запрасіць прарока. Той паслухаўся чалавека, вярнуўся ў Бетэль, хоць Бог забараніў яму гэта. Д'ябал хітры, ён выдумляе лазейкі, шукае да нас падыход, падманвае праз іншых людзей. Але не важна, хто і як падмануў нас. Важна, што Господ сказаў нам правільнае рашэнне, а мы не паслухаліся. Прарок, які быў падмануты і вярнуўся ў горад Бетэль, загінуў. За тое, што ты ўзбунтаваўся супраць слова з вуснаў Господа і не захаваў даручэння, якое загадаў табе Господ, Бог твой, але вярнуўся і еў хлеб і піў ваду на месцы, якое я прамовіў да цябе, не еш там хлеба і не пі вады, парэшткі твае не ўвойдуць у магілу бацькоў тваіх. Па дарозе яго разадраў леў.
У Бога была адна нескладаная забарона: не еш і не пі ў гэтым месцы. І чалавек Божы нават выконваў яе. Але як толькі прыйшла спакуса, не ўстаяў і пакаштаваў забароненае. Нешта нагадвае, праўда? Задача д'ябла не даць нам слухацца Бога, як тады ў эдэмскім садзе на самым пачатку. Але Ісус на крыжы перамог д'ябла. І мы не павінны даваць сілу шатану ў сваім жыцці. Мы можам перамагчы яго хітрыкі і спакусы толькі ў паслушэнстве Ісусу Хрысту. У які ж спосаб можна запытацца ў Господа і атрымаць адказ? У старым запавеце была такая практыка раіцца з Богам праз суд Урыму і Туміму. Дакладна невядома, што гэта быў за працэс. Існуе 3 версіі. Першая кажа, што наперснік з Урымам і Тумімам упрыгожвала мноства каштоўных камянёў, якім адпавядалі пэўныя літары. І нібыта Господ даваў адказ праз асаблівы бляск канкрэтных камянёў. Так літары складалі ў словы і чыталі Божую параду. Другая версія кажа, што Урым і Тумім – гэта канкрэтны прадмет, напрыклад, надпіс на наперсніку, на якім першасвятар засяроджваўся, маліўся і пасля гэтага атрымліваў прароцтва ці сон у адказ на пытанне. І трэцяя версія лічыць, што Урым і Тумім – гэта прадметы, на якіх кідалі жэрабя. Маўляў, у наперснік клалі 3 маленькія папірусы з надпісамі «так», «не» і пустой паперкай, якая азначала маўчанне. Якую выцягвалі, такі і адказ. Сёння ўсё значна прасцей. Ісус Хрыстос стаўся нашым мосцікам з Богам Айцом. Праз яго мы напрамую можам прыходзіць да Бога з пытаннямі, размаўляць у малітве, прасіць рашэння, падказку, а потым адкрываць Біблію ў выпадковым месцы і чытаць слова. Прасіць Духа Святога патлумачыць, што значыць такі адказ ад Господа. Таксама Бог прамаўляе нам праз іншых людзей, знакамі ці думкамі ў нашай галаве, але самае галоўнае, Ён робіць гэта толькі пасля нашага запыту. Ён чакае нас з малітвай. Давайце зараз разам і прыйдзем перад яго аблічча. Дарагі Господ, дзякуй, што я магу давяраць табе свае пытанні і прашэнні. Дзякуй, што не пакідаеш мяне на самоце без падтрымкі. Дзякуй, што заўсёды маеш адказы і выйсце. Прашу цябе, Божа, прамаўляй. Дай, калі ласка, адказы тым дзяўчынкам, якія патрабуюць прыняцця важных рашэнняў. Няхай гэта будзе не наша думка, бо толькі ты ведаеш усе шляхі, што падрыхтаваў для нас. Не дай, Божа, д'яблу увесці нас у зман. Дай нам быць пільнымі і шукаць тваю волю, тваё слова. Дабраславі, Господі, не хадзіць паводле рады бязбожнікаў і не стаяць на шляху грэшнікаў. Дай толькі ў табе шукаць адказы і атрымліваць іх. Уся слава табе, Господі, у імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я ведаю, што часам вам бывае няпроста. Жыццё кідае выклікі, прымушае перамяняць звыклы фармат, рабіць няпросты выбар, а часам і не пакідае выбараў. Запрасіўшы ў сваё жыццё Ісуса Хрыста і даверыўшыся яму, мы не становімся бесклапотнымі. Жыццё з Ісусам не пазбаўляе цяжкасцяў, але заўсёды поўнае надзеі. З ім не бывае тупіка. Што б не адбывалася цяпер, мы ведаем, што наперадзе нас чакае збаўленне. Гэта цешыць і мацуе. І пра гэта верш Анатолія Вярцінскага «Высокае неба ідэала». Высокае неба ідэала. Мая душа чалавечая спала, вякамі спала да той пары, пакуль не ўбачыў цябе ўгары, пакуль нада мною ты не зазяла, высокае неба ідэала. Калі адкрыў я цябе аднойчы, убачыў сябе з тваёй вышыні, сталі іншымі мае ночы, сталі іншымі мае дні. Ты новым сэнсам іх асвятляла, высокае неба ідэала.
Ты мне дало другое дыханне, дало мне дарогу і сяброў, і толькі так, як хвалюе каханне, ты хвалявала маю кроў. Ты мяне вабіла і звала, высокае неба ідэала. Хмурэў, ты усмешку мне вяртала. Звярэў, ты мудрасць мне вяртала. Хварэў, ты сілы мне вяртала. Старэў, ты свежасць мне вяртала. Высокае неба ідэала. Ты мяне вабіла і звала, парой здавалася явай такой, да якой падаць рукой, высокае неба ідэала. Руку цягнуў я да цябе, як цягнуць рукі ў мальбе, але рукі той было мала, высокае неба ідэала. Відаць, кароткаю рукой быў ад прыроды я надзелены, і траціў часам я надзеі, і траціў часам я спакой. Ды зноў мяне ты ўздымала, высокае неба ідэала. Зноў уздымала і вяло, зноў хвалявала, бунтавала, давала сілы і святло усяму нізкаму назло, высокае неба ідэала. Ты шмат ахвяраў патрабавала. Калі я падаў у барацьбе, я ў зрэнках адбіваў цябе, і ты ў халодных зрэнках ззяла, высокае неба ідэала. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй за вашу кампанію. Я, Тацяна Немчанінава, веру ў вашыя сэрцы. Настройвайце іх на Божую хвалю і не саромцеся запытваць і перапытваць у свайго галоўнага дарадцы Ісуса Хрыста. А мы можам падтрымаць вас малітоўна. Свае патрэбы пакідайце ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» ці дасылайце лістом у рэдакцыю. Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Моцна абдымаю кожную. Да сустрэчы праз тыдзень. Мне не забыць той цуд, што ты зрабіў нам, як збавіў нас з палону, сэрцы вывеў. Знайшоў нас, паклікаў, трымаў ты воды, каб прайсці. О, Господ наш, Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры освятил. Аллилуйя, аллилуйя. Ты с нами ў дзень быў воблакам ахоўным, а ўначы шлях асвячаў агнём ты. Знайшоў нас, паклікаў, трымаў ты воды, каб прайсці. О, Господ наш, Бог змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Змагаецца за нас, перамогі Ён даў час. Алілюя, алілюя. Господ мора раздзяліў, шлях у цемры асвяціў. Алілюя, алілюя. Ты прыйшоў наш Егіпет і магутнаю рукой нас на свабоду вывеў, жыць на зямлі сваёй. Мы ніколі не забудзем аддаваць хвалу табе, бо ад смерці ты пазбавіў і прыняў нас да сябе. Ты прыйшоў наш Егіпет і магутнаю рукой нас на свабоду вывеў,
жить на земле своей. Мы ни горе не забудем, отдавать хвалу Тебе, бо от смерти Ты позбавил и принял нас до себе. Ты пришел в наш Египет и могутною рукой нас на свободу вывел, жить на земле своей. Мы ни горе не забудем, отдавать хвалу Тебе, бо от смерти Ты позбавил